У регіоні означається рост кількості пожару у жилим секторі. З початку года амаль 150, що на 66% більшим за аналогічний період 2020-го. Причина переважної більшості здаренняв – неосторожне обиходження з огнем. На рост кількості узгаранняў паўплывала нізкая температура паветра і, як следства, няправільная эксплуатацыя пячнога ацяплення, перагрузка электрасетак і выкарыстанне няспраўных абагравальнікаў. Папярэдзіць небяспеку дае ўзнікненне галоўная задача як выратавальнікаў, так і мясцовых улад. Сумеснымі намаганнямі праводзіцца шырокамаштабная прафілактычная работа. На тэрыторыі рэгіёна наглядальнай камісіі падчас рэйдаў ажыццяўляюць кантроль домаўладанняў. У Гомельскім раёне работнікамі Гомельскага областного управления МЧС проведен рейд. Гражданам оказалась консультативная помощь в области безопасности жизнедеятельности граждан, а также проверки домовладений на соблюдение всех норм и правил по пожарной безопасности. У спальных помешканнях выратавальники рекомендуют усталевывать автономные пожарные оповяшальники. Подчас мощных морозов не треба кидать у топку великую колькость дров альбо вугля. Обогревать дом лепшу некольки заходов. Топка пеши повинна завершиться як минимум за 2 годины до сна.